Штогадовая рэспубліканская культурна-асветніцкая акцыя «Біблія-ноч» прайшла ў Беларусі 24 красавіка. У Слуцку гэта былі бібліёсумеркі, сваё роднае кніжнае. Акцыя праходзіць з 2017 года. С тех пор все больше библиотек Беларуси становятся ее участниками. В этом году в Республике Беларусь набирает обороты масштабный проект по продвижению отечественной продукции и популяризации белорусской культуры. «Кожная пятница. Родное свое». Его цель – показать разнообразие и высокое качество белорусских товаров и укрепить уважение, интерес к национальным традициям, народному творчеству, родному языку и родной литературе. Сегодня пятница, и не случайно наш праздник называется «Своё родное книжное». Чему же посвящены наши библиосумерки? Что значит «своё родное»? Конечно, это наша одна большая родина, Беларусь. Это наша малая родина, Случина, наша история и наша современность, наше народное творчество, наша, конечно, родная літаратура. На 3 паверхах бібліятэкі і ў фае, і ў залах размясціліся тэматычныя лакацыі, якія знаёмілі з багатай культурнай спадчынай беларусаў. Тут і пазнавальныя стэнды, і выставы, і прыгожыя фотазоны. Веды гісторыі сучаснасці Случчыны Беларусі можна было праверыць у віктарынах і гульнях. Таксама адшукаць кніжныя скарбы і паўдзельнічаць у літаратурным гастратуры, навучыцца беларускім гульням і паслухаць слуцкіх паэтаў. Для аматараў рукадзелля майстар-класы, выцінанка, роспіс пасхальных яек, лялька-абярэг. Жадаючыя навучыцца беларускім народным рамёствам, зрабілі сабе прыгожыя падарункі. Автобусы. Это, подожди. Мас, молодец. Беларусь, это сыродельный комбинат. Молодец, мальчик. Давайте уже он начал первый. Умница. Трактор. МТЗ. Беларусь наша. Да подожди ты, холодильник. Холодильник Атлант, тут написано. Получается, тоже Атлант тоже. Делают там. Да, комплемилка, это тоже есть Беларусь. Атлант, молодец. Коммунарка. Какой химический элемент под номером 19? Молодцы, ребята. Я очень довольна, что Какие варианты есть? Есть варианты, почему? Белорускаль и природный азот, например. давайте еще популяризируем. Ничего сложного мы тут не спрашиваем. То есть... Калий. Отлично. Для аматараў танцаў майстар-клас ад фальклорнага гурта «Карагод». Спачатку крыху сароміліся наведвальнікі бібліятэкі, але ж растанцаваліся разам з удзельнікамі калектыва. Раз, два, три. И раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Было і бібліятэчнае дэфіле «Мода родная, народная». З калекцыяй «Стыльска мода» выступілі ўдзельніцы сацыяльнага праекта «Стыль жыцця 60+», які рэалізуюць на базе тэрытарыяльнага цэнтра сацабслугоўвання. Для наведвальнікаў любога ўзросту было вельмі многа цікавага новага, што дало магчымасць дакрануцца і далучыцца да багатага свету беларускай нацыянальнай традыцыі і культуры.